Дзе пачынаецца Варшава? Гэта пытанне час ад часу задаюць турысты сваім гідам. Я вось зараз знаходжуся на пэўнай кропцы у лесе брудноўскім, дзе, на думку некаторых гісторыкаў, якраз і пачалася Варшава. Тут у міжрэччы Бродні і Занзы яшчэ ў 9 стагоддзі з'явілася ўмацаванае паселішча, абкружанае частаколам і валам. Дадатковую абарону гарадзішча дадавалі балоты з 3 бакоў ад яго. Сярэдзіне гарадзішча знаходзілася акруглая пляцоўка, дзе пры небяспецы і збіраліся жыхары. Брудноўцы займаліся сельскай гаспадаркай, паляваннем, рамёствамі. Аб гэтым сведчаць вынікі раскопак, праведзеных у 1950-60-х гадах. Гандлявалі яны і са сваімі суседзямі, далёкімі і блізкімі. Назва хутчэй за ўсё паходзіць ад броду праз рэчку, які кантраляваўся жыхарамі гэтага паселішча. Бродна было знішчана на пачатку 11 стагоддзя. Войнаў паміж суседзямі было тады шмат і з таго часу не аднаўлялася. Але тым не менш, гарадзішча Брудна лічыцца адной з кропак, адкуль пачалася развівацца Варшава. Аб гэтым сведчыць і мемарыяльны знак каля забудовы вуліцы Гленбоцкай.